Я князь. Карацей, жыццё Ефрасіні Полацкай альбо аповесць жыцця і смерці святой і блажэннай і найпадобнейшай Ефрасіні, ігуменю манастыра святога Спаса і найсвяцейшай ягонай маці, што ў горадзе Полацку, благослови ойча, таму што сціслай назвы тэкстаў для слабакоў дзедка. Што важна ведаць пра гэты тэкст шкаляру, который глядзіць відосікі на ютубе замест таго, каб чытаць самастойна. Важна памятаць, што гэта жыццё альбо агеаграфія. Аўтар, который жыў у 12-13 стагоддзі, як і сама Ефрасіня Полацкая, былі да віна монахі. Яны прысвяцілі сваё жыццё служэнню Богу. Адпаведна, гэта накладае некаторы адбітак на сам тэкст і на вобраз галоўнай гераіні, які, скажам так, ідэалізаваны. Ідэалізацыя вобразу адбываецца яшчэ і таму, што аўтар не толькі выкарыстоўваў рэальныя факты жыцця Ефрасіні Полацкай, але і, скажам так, запазычваў некаторыя моманты стылістычныя ці тэкстуальнага іншага кшталту з тэкстаў сваіх папярэднікаў. Запазычваў. Што гэта ў цябе? Пакажы. Можна паказаць? Гэта маё жыццё Алексея Чалавека Божага. Ладно, хорошо, бяры, толькі цалкам не спісвай. Дарэчы, пра спісванне. Тэкст арыгінальны да нашага часу не дайшоў. Мы маем толькі спісы 15 стагоддзя, іх ажно 6 рэдакцый. Але гэта не значыць, што яны вельмі моцна адрозніваюцца паміж сабою. У іх ёсць адна нейкая аснова, которая перадае всю прыгажосць, всю стылістычную спецыфіку колішняга старадаўняга згубленага арыгіналу. Калі звернем увагу на структуру тэксту, мы пабачым, што пачынаецца і заканчваецца ён з услаўлення Бога. Чаму гэта так адбываецца? Зноў жа, аўтар быў монахам. А з другого боку, нагадаю вам пра прызначэнне гэтага тэксту. Хутчэй за ўсё ён выкарыстоўваўся для пропаведзей альбо падчас манастырскіх трапез. А гэта таксама накладае пэўнае патрабаванне на структуру тэксту. І таксама вобраз Ефрасіні, трошкі ідэалізаваны, который паказаны ў гэтым тэксце, павінен быў служыць прыкладам князям і баярам, царкоўнікам, которые жывуць пры храмах, простым людзям, і для цябе, школьнік. Дарэчы, не сутулься, гэта не прыгожа. Ефрасіні не адобрыць. Не, Бяроўская таксама не адобрыць, не сутулься. Што трэба ведаць пра саму Ефрасіню Полацкую? Яна была, не пабаюся гэтага слова, крутая. Яна была вельмі крутая жанчына. Прычым, гэта было сярэднявечча, калі быць жанчынай, скажам так, было трошачкі, зусім трошачкі нязручна было жанчынай быць у сярэднявеччы. Калі ты цяжка князя, як у выпадку з Ефрасіняй Полацкай, которую тады звалі Преслава. Так, что, дочка, тебе вспомнился 12 годов, ты уже взрослая, так что давай, хутенько замуж, хутенько. Не. Ась? Не. Я ўжо дарослая, мне 12 гадоў, і я прыняла дарослае рашэнне ісці ў манастыр і вучыцца далей. Вось так. У прынцыпе, прыём досыць тыповы для жанру жыцця. Будучы святы не хоча вступаць у шлюб і таемна сваіх бацькоў прымае пострыг. Але для дзяўчыны, княжскай дачкі, асабліва на той час, гэта было сапраўды вартае, сапраўды мужнае рашэнне. Прычым, па тэксце гэта апісваецца, як Ефрасіня ўзброілася супраць ворага свайго д'ябла і змагалася з ім. Змагайся, як Ефрасіня. Хачу гэты надпіс сабе на цішотцы. Ефрасіня. Што яшчэ рабіла святая і найпадобнейшая Ефрасіня для людзей? А для людзей яна рабіла вельмі шмат. Напрыклад, яна дамаглася права жыць у келі пры Софійскім саборы і там перапісвала кнігі. А ўсе грошы, которые атрымлівала за гэтую сваю досыць нялёгкую працу, як можна зразумець, яна давала бедным. То бок, вы можете зразумець, што яе натуральна любілі.
завжди допомагала людям. А книги на той час були вельми дорогі. Амаль як зараз. Амаль. Сьогодні дорожають книги. Але побач з тим, що вона працювала вельми активно в скрипторії, вона активно допомагала бідним, вона ще й організовувала людей, вона заснувала монастир, жаночий при підтримці біскупа. А монастир, як такий, на той час означав найперш едукацію, знову ж книги. Ось, і на свою родну сестру, і вона так само притягнула до цієї справи, знову ж насуперек тому, що могли міркувати про це батьки. І батькам знову ж довелося з цим змиритися, тому що Єфросиня не жартує з Єфросинею. Ні, Єфросиня, вона, ви пам'ятаєте, що вона красей може. Ось, супроть ворога свого дьявола і красей нічого такого. О, ну так, Дашка, я думаю, что твоя сестра уже научилась прямо сегодня в монастырі, так що давай хутенько, є мені сюди, да? І ми замуж, от ми замуж є, ти її нам даєш, ми її замуж. Угу, окей, що? Ні-а. А яшчэ, калі што, напрыканцы жыцця Єфросинія Полоцка здзейсніла падарожжа ў Царград Іерусалім. На той момант гэта была вельмі знакавая падзея, ну асабліва калі ты хочаш, так сказаць, мець кар'еру святога, так? Такое вось яна прыняла рашэнне, і яна захацела паехаць у Царград Іерусалім. Яна паехала ў Царград Іерусалім, а вось ты, я часам не магу ў краму весці. На вялікі жаль, пасля гэтага падарожжа Єфросинія захварэла, досыць цяжка яна прахварэла месяц, ну і памерла, на жаль, здараецца з людзям такое. Але яшчэ да таго быў, ну, такі своеасаблівы эпізод з монахамі адной лаўры. Гаспадарства, я нешта кепска сябе пачуваю, чуюся, я памру. Вы не супраць, калі маё цела будзе захоўвацца ў вашай лаўры, которой я ахвяравала шмат сродкаў, которой я допомагала. Добре, дамовимся, так? Так, і ти, Єфросинія Полоцка, тебе тут всі люблять. А ти допомагала нашому монастиру так само, ти даєш гроші бідним, ти була у Царграді Іерусалімі. Справа в тим, що у нашому монастирі туди нельга там бути жанчиною. Жанчиною бути. Ти жанчина! Ні, навіть мертвим жанчинам ми не раді. Там виход там. Так, жанчына і сярэднявечча – гэта дзве рэчы трошкі несумяшчальныя. Натуральна, у выніку Єфросинію пахавалі ў манастыры Святой Богородицы, але, як кажуць, асадачак застаўся. Завяршаецца твор пахвалою Святой Єфросині, таму што, памятаеце, яна была круты чалавек, яна вельмі шмат зрабіла для людзей і ўвогуле была разумная, рашучая, харызматычная. І яшчэ з некаторых іншых, куды больш прыземленых і актуальных на сёння прычын. Ну і я заканчиваю жыццё Єфросині Полоцкай. Это будет такое открытие, там столько цікавых эпизодов, такі нетривиальный погляд на персону, на вельмі важную для нашей истории персону, на персону, которую еще помнят, которую все любили. Это будет бомба! Так, мило, конечно, але нагадаю, что нам патрэбна фінансаванне ад князя, который сваяк Єфросині. Нам патрэбна фінансаванне ад натхнёных слухачоў, усіх людзей, каб яны нам... Таму давайте, як бы, трошки без фактаў, так от, як мы дамаўляліся. Шчаснае нараджэнне, шчаснае ўзрастанне, шчаснае ўзнясенне найпадобнейшай Єфросіні! Фінансаванне.
літаратура, прадажная ты дрэнь з 12 стагоддзя.